12 жніўня, панядзелак, у эфіры Белсат Зум і Віталь Бабін. Вітаю, галоўныя тэмы і актуальная аналітыка вашай увазе сёння ў нас. Лукашенко плануе судзіць тых, хто будзе пагражаць яму пасля сыходу. Адпаведныя змены дыктатар прапанаваў у крымінальны кодэкс. Партыя «Беларусь» вызначылася са сваім кандыдатам на будучых прэзідэнцкіх выбарах. Лукашенко рыхтуе сабе замену. Латышоў, якіх затрымалі ў Беларусі за захоўванне марыхуаны, адпусцілі на радзіму. З чаго раптам? Лукашенко дапаўняе крымінальны кодэкс новым артыкулам 366, частка 1, да 8 гадоў зняволення за гвалт ці пагрозы гвалту ў дачыненні былога прэзідэнта і чальцоў ягонай сям'і. На нацыянальным прававым партале таксама з'явіліся прапановы пакарання за паклёп і знявагу дыктатара, калі ён сыдзе на спакой. Тым часам партыя «Беларусь» вызначылася са сваім кандыдатам на будучых прэзідэнцкіх выбарах. Кіраўнік структуры Олег Романов заявіў, што партыя падтрымае Лукашэнку, калі ён будзе балатавацца на новы тэрмін. Спікер нагадаў, што «Беларусь» ад заснавання арыентавалася на палітычны курс Лукашэнкі. Каго падтрымае партыя, калі Лукашенко не вылучыць сваю кандыдатуру, не паведамляецца. Упершыню намер удзельнічаць у наступных выбарах Лукашенко выказаў 25 лютага, але ўжо праз некалькі дзён заявіў, што яго няправільна зразумелі. А днямі дыктатар казаў пра змену ўлады і падкрэсліваў, што ён, цытата, не вечны, як і ўсе. З намі на сувязі палітык Анатоль Лябедька, дырэктар цэнтру «Еўрапейскі дыялог». Спадар Анатоль, вітаю вас. Вітанне. Власна, Лукашенко хоча ўвесці новы артыкул у крымінальны кодэкс за пагрозу гвалтам як былому прэзідэнту, калі ён сыдзе ад улады, так і чальцам ягонай сям'і. Тут адметна два такіх факты. Гэта, па-першае, што сам Лукашенко прапанаваў такія змены ў крымінальнае заканадаўства, а па-другое, ягоная ўпэўненасць, што пасля ягонага сыходу вось гэтая рэпрэсіўная лукашэнкаўская судовая сістэма працягне працаваць, як і сёння, за сённяшнімі часамі. Адкуль такая ўпэўненасць у Лукашенко? Спадар Анатоль. Я б назваў гэта нармальнай рэакцыяй анамальнага чалавека. Ведаеце, калі ты прачынаешся, тут баліць, там свярбіць, а там мулее, то ты хочаш не хочаш, ты будзеш думаць, а што заўтра. І вось гэтыя думкі пра што заўтра, яны прымушаюць Лукашэнку рабіць такія публічныя заявы, якія вызываюць рэзананс у грамадстве. То бок, з аднаго боку, гэта гаворыць пра яго слабасці, і не толькі палітычныя, але і фізічныя. З другога боку, ён усё ж такі спадзяецца, што яму удасца, стварыўшы вот эту сістэму, якая трымаецца на рэпрэсіях, якая трымаецца на ваеннай састаўляючай, што яна будзе працаваць і пасля таго, калі раптам з ім нешта здарыцца, яна можа гарантаваць бяспеку пра памяць аб Лукашэнку і бяспеку для чальцоў яго сям'і. Мне падаецца, што гэта тупіковы шлях, але Лукашенко, як мы бачым ужо па гэтых зменах у крымінальны кодэкс, яго выбраў. А чаму таксама для яго важна падкрэсліць вось у тым ліку бяспеку ягонай сям'і, то бок ягонага самага блізкага атачэння? Таму што трэба праяўляць клопат пра сям'ю. Сям'я вялікая. Сям'я тут і ў сэнсе палітычнага клана. І тут яшчэ Лукашенко мусіць таксама зрабіць нейкія захады, якія дадуць нейкія пэўныя гаранты ўжо для гэтага ваеннага палітбюро, якое ён ужо стварыў у яго прававым полі. Вось для іх ён таксама павінен даваць нейкія гаранты і нейкую матывацыю. Так што я думаю, што гэта не апошнія змены у дзейнае заканадаўства Лукашэнкі. Ну і, натуральна, тыя, хто звязаны, так скажам, кроўна з Лукашэнкам. Ён, канешне, думае пра ўсіх, але асабліва думае пра Мікалая Лукашэнку. І мне падаецца, што тут яго ёсць нешта, што засталося і можна назваць нейкімі чалавечымі стасункамі, і ён думае пра яго. І ён, канешне, імкнецца стварыць нейкі, можам, такі псіхалагічны камфорт для сябе, што ён усё зрабіў як бацька. Хаця зноў жа падкрэсліваю, што нішто не дае гарантый пасля таго, як рушыцца дыктатура.
Разом з тым партыя Беларусь ўжо сказала, што будзе падтрымліваць свайго кандыдата на будучых прэзідэнцкіх выбарах 2025 года. Гаворка, канешне ж, вядзецца пра Лукашэнку. На ваш погляд, навошта Лукашэнку, які трымае сваю ўладу на сілавіках, на рэпрэсіях, патрэбнае падтрыманне яшчэ нейкай партыі? Добрае пытанне. Насамрэч, калі мы гаворым пра партыйную сістэму, то трэба адзначыць, што Лукашенко недзе ў 96-м годзе прыняў для сябе такое рашэнне, якім будзе палітычная сістэма Беларусі. Палітычная сістэма Беларусі – гэта Александр Лукашенко. Незалежна ад таго, якія тытулы ў яго на гэты час. Там прэзідэнт, генеральны сакратар, калектыўнае палітбюро, неважна. Ён ёсць палітычная сістэма. А палітычная сістэма і палітычны цэнтр, ён у адной асобе. Таму Лукашенко, у прынцыпе, супраць любой палітычнай аўтаноміі. І таму ён не даваў магчымасці развівацца партыям унутры Беларусі. Да таго, што яго ўяўленні пра партыйную сістэму яны праходзілі праз апазіцыйныя дэмакратычныя партыі, якія ўвесь час спрабавалі нешта ўставіць у першае і пятае кола той сістэмы, якую Лукашенко стварыў. То бок у яго негатыўныя адносіны да партыі, таму што тыя, з кім ён сутыкаўся ў Беларусі, гэта была апазіцыя. Бо этой дэкаратыўная сацыяльна-спартыўная партыя яны ніколі і нічога з сябе не ўяўлялі. Да таго ж, калі мы гаворым пра партыйныя сістэмы, то Лукашенко разумее, нейкая любая аўтаномія, она можа прывесці да непрадказальных вынікаў. Мы узгадаем, напрыклад, 2001 год, калі Лукашенко даручыў губернатарам арганізоўваць выбары ў палату прадстаўнікоў. Што на выхадзе? Депутатская група «Республика» на чале з Фроловым. Палітычны гемарой. Таму яго ўвесь час вось такое стаўленне да партыі. Тое, што зараз мы бачым, гэта такая вымушаная неабходнасць. І Лукашенко на яе пайшоў пасля таго, як зачысціў партыйную прастору ад усіх апазіцыйных структур. Наколькі важны вот гэтыя заявы Белай Русі, я думаю, што не вельмі гэта моцнае гучанне мае, таму што нават лідар Белай Русі, ён мае над сабой нават не аднаго-двух куратараў. Адзін куратар – гэта вот такі маленькі чыноўнічак, які сядзіць у чырвоным доме адміністрацыі Лукашенка. А другі куратар – гэта недзе старэйшы лейтенант на Камсамольскай у КДБ. То бок ты лідар партыі, але над табой два вот такія маленькія кіраўнікі. Тут я думаю, што гэта просто заява дзеля заявы. Нічога за гэтым сур'ёзнага не стаіць. Самае вялікае, што можна чакаць ад партыі і падчас выбарчай кампаніі, гэта заданне ісці і спрабаваць наладзіць нейкія камунікацыі з крайне левымі і крайне правымі ў Еўропе для таго, каб дабівацца легітымацыі на міжнароднай арэне. Вот это максимум задача, якая можа быць пастаўлена перад Белай Русью, перад Гайдукевічам і усімі астатнімі. Калі мы кінем погляд на ўсход, то там наадварот я бачу пэўныя выклікі. Лукашенко не можа даць фінансаванне такое устойлівае для Белай Русі, там, для Гайдукевіча і астатніх. А вось Путін можа гэта зрабіць. І таму Путін праз палітычную партыйную сістэму, на якую Лукашенко мушаны быў пагадзіцца, можа ствараць нейкае дадатковае для сябе лобі. Так што выбарчая кампанія, гэта кампанія без удзела нават квазіпартыі, якія зараз Лукашенко стварыў. Не варта звяртаць увагу на заяву Беларусі, разам з тым гучаць заявы ад самога Лукашэнкі пра тое, што беларусам варта рыхтавацца да іншага прэзідэнта, днямі ён пра гэта казаў. І тут пытанне, ці сапраўды Лукашенко падумвае над заменай на прэзідэнцкіх выбарах будучых, бо у лютым падчас вось гэтага рэферэндуму парламенцкіх выбараў ён ужо неаднаразова гэта падкрэсліваў, што ён то будзе вылучацца на прэзідэнцкі новы тэрмін, то не будзе. Ваше меркаванне? Я думаю, што стратэгія на 2025 год у Чырвонага дома у Лукашэнкі ёсць, яна прынята, і тое, што мы наглядаем, гэта проста частка гэтай стратэгіі. Народ Беларусі мусіць папрасіць Лукашэнку застацца. І вось гэтая просьба, гэтая апеляцыя да Лукашэнкі, яна мусіць цягнуцца, доўжыцца даволі працяглы час, там некалькі месяцаў да пачатку гэтай выбарчай кампаніі, ці на пачатку наступнага года, ці улетку. Вось, але адчуванне павінна быць такое, што Лукашенко ўжо гатовы сысці
але не сыдзе таму, што народ Беларусі яго не адпусціў. Таму будуць яго прасіць застацца не толькі там азаронкі, не толькі генералы, але і дзеткі з дзіцячага сада, і з нейкага саўгаса, не толькі гарадзецкі. Гэта будзе часткай выбарчай кампаніі, якая ўжо прапісана. А ці ёсць стратэгія ў дэмакратычных лідараў, ці таксама мы можам пабачыць нешта падобнае, як бачылі на парламенцкіх, умоўна Яська гаспадара, які будзе супрацьстаяць лукашэнкаўцам, але рэальнай фігуры на гэтых выбарах так і не з'явіцца? Ну, у нас заўсёды ёсць Язь гаспадар, які гатовы уключыцца ў гэтую кампанію. Але калі гаварыць больш канкрэтна на ваше пытанне, я думаю, што стратэгія ёсць. Яна вельмі простая, свабодныя сумленныя выбары. Вот гэта стратэгія, яна бяспройгрышная, як унутры краіны, так і за межамі. Вось унутры краіны трэба вярнуць гэты тэзіс у павестку дня. Доўгі час Лукашенко і отачэнне думалі, што вот яны такія хітразадыя, а народ Беларусі 7 мільёнаў выбаршчыкаў, ну, такія проста, ну, прабачце, некія такія простыя амёбы. Бо яны ладзілі одну кампанію за другой, у якой не было ніякага выбара, якія былі альбо у лепшым выпадку выбарчай кампаніі, альбо проста спецаперацыі по утрыманню улады. І на выхадзе што? Ну, у лепшым выпадку некалькі десяткаў тысяч пратэстоўцаў на 7 мільёнаў. Як бы сітуацыя была для іх даволі комфортная. Але прыйшоў 2020 год. І адбыўся выбух, які паказаў, што беларусы не такія прастачкі, і насамрэч існуе вялікі попыт на свабодныя сумленныя выбары. І калі нават Лукашенко будзе баяцца яго танчэння гэтай дыскусіі ў грамадстве, бо калі з аднаго боку ты гаворыш, дайце права вот нейкім людзям, купцы, каб яны прызначалі прэзідэнта, дэпутатаў, а з другой вы рабіце, вы выбірайце гэта. Лукашенко гэтую дыскусію прайграе з трэскам. Таму для нас важна зноў вярнуць гэта ў павестку дня беларусаў, што нам трэба самае простае, каб самі людзі выбіралі ўладу, пачынаючы ад пасялковага савета і заканчваючы пасадай прэзідэнта. Вот гэта і ёсць стратэгія. І таксама яна будзе пераканальнай на міжнародным узроўні, бо міжнародныя цывілізаваныя структуры, арганізацыі, яны якраз заходзяць з таго, што свабодныя сумленныя выбары – гэта адзін з пастулатаў свабоднага міру. Ну, а у канкрэтна ўжо задачы Лукашенко, канешне, будзе змагацца за тое, каб вярнуць адчуванне легітымнасці ўнутры краіны і нешта паспрабаваць арганізаваць некалькі кампаній на міжнародным узроўні. Ну, натуральна, што яго апаненты будуць імкнуцца да таго, каб дэлегітымізаваць вынікі гэтай кампаніі і ўнутры Беларусі пра свабодныя сумленныя выбары і на міжнародным узроўні. Ну што ж, будзем глядзець на развіццё падзеяў. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Мікола Статкевіч сустракае за кратамі свой чарговы дзень народзінаў. 5-й год запар. Палітыку 68. Затрымалі яго ў траўні 20-го, а ў снежні 21-го прысудзілі да 14 гадоў калоніі. З лютага мінулага года больш за 500 дзён. Ад яго няма ніякіх звестак. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Палітвязню Яўгену Афнагелю узмацнілі рэжым, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Віталь Лапко ў Наваполацкім судзе пастанавіў перавесці мужчыну ў турму да канца тэрміну. Актывіста еўрапейскай Беларусі, асуджанага на 7 гадоў калоніі, утрымліваюць за кратамі ўжо 3 гады і 10 месяцаў. У траўні пасля 2 гадоў турэмнага рэжыму палітвязня перавялі ў Наваполацкую калонію, дзе ён раней адбываў свой тэрмін. Па ўстанове яго адразу змясцілі ў штрафны ізалятар, пазней у памяшканне камернага тыпу. Цяпер на пастанову суда Яўгена этапавалі ў турму ў Магілёў. Расія перакідвае сілы з харкаўскага кірунку на Курск, але не так хутка, як хацелася б. Выданне «The Economist» са спасылкаю на крыніцу ў Генштабе Збройных сілаў Украіны паведамляе, што хоць вынікі аперацыі, цытата, непераканаўчыя, яна ўзняла маральны дух украінскай арміі. Паводле заходніх медыяў, мэта аперацыі, у якой удзельнічаюць 1000 вайскоўцаў, застаецца няяснай. Улады Украіны дзеянняў вайскоўцаў афіцыйна не каментуюць. У Слуцкім раёне ў полі загінуў 11-гадовы хлопчык. Бяда адбылася напярэдадні. Група дзяцей гуляла каля цюкоў саломы. Адзін з хлопцаў чыркнуў запальнічкай, і салома загарэлася, паведамляе следчы камітэт. Дзеці беспаспяхова спрабавалі самастойна патушыць пажар, затым адна з дзяўчатак распавяла пра здарэнне бабулі. Хутка патушыць пажар работнікам МНС перашкаджаў моцны вецер.
Абвінавачаны ў шпіянажы на карысць Беларусі літоўскі юрыст Мантас Даніэлюс зняпраўдзіў інфармацыю пра супрацу з беларускімі спецслужбамі. У заключным слове ў суде ён заявіў, што супрацоўнічаў не са спецслужбамі, а з прапагандысткай Ксеніяй Лебедзевай, якую назваў багіняй журналістыкі. Паводле абвінавачання Даніэлюс з пачатку 2022 года збіраў інфармацыю пра актывістаў, якія жывуць у Літве. 20 верасня суд мае вынесці вырак юрысту. Абвінавачання просіць асудзіць яго на 11 гадоў зняволення. 4 латышоў, затрыманых у Беларусі нібыта за марыхуану, вызвалілі, бо марыхуаны нібыта не знайшлі. З іх знялі ўсе падазрэнні, паведамілі ў эфіры тэлеканалу «Беларусь-1». У дачыненні 3 дзяўчын і хлопца, якіх спачатку трымалі ў ізалятары часовага ўтрымання, а пазней пад падпіскай аб нявыездзе, правялі адмысловую экспертызу. В ходе проведения экспертиз наркотических средств, психотропных веществ, их аналогов и прекурсоров, подлежащих государственному контролю в Республике Беларусь, не выявлено. Пра затрыманне ў Беларусі 4 грамадзянаў Латвіі, у легкавіку якіх беларускія службы нібыта знайшлі марыхуану, паведаміў 29 ліпеня партал Дэлфі. У сувязі з інцыдэнтам Міністэрства замежных спраў Латвіі настойліва рэкамендавала сваім грамадзянам устрымацца ад паездак у Беларусь. На думку латышскага ведомства, падарожнікі могуць сутыкнуцца з правакацыямі беларускіх спецслужбаў, быць фальшыва абвінавачанымі ў парушэнні беларускага заканадаўства і арыштаванымі. І таксама міністэрства заклікае не ездзіць у Расію. З намі на сувязі Мацвей Купрэйчык, прадстаўнік ініцыятывы «Белпол». Мацвей, вітаю. Калі мы паглядзім на заканадаўства ў гэтай сітуацыі, так, не знайшлі слядоў ужывання наркотыку, у дадзеным выпадку марыхуаны. Аднак ёсць факт перавозу забароненых рэчываў праз дзяржаўную мяжу. Ці мусіць несці адказнасць вось гэтая група асобаў, якая, не ведаючы пра тое, што ў іх у машыне знаходзіцца там наркотык, ці нехта яго там папросту пакінуў, несці нейкую адказнасць, што кажа беларускае заканадаўства? На момент я бы посмотрел на эту ситуацию в разрезе двух, можно сказать, временных отрезков. До 2020 года и после. Первое. Если бы до 2020 года была бы аналогичная ситуация, то такое дело бы даже не дошло до суда. Потому что в ходе экспертиз не нашли геном на пакетике с этим наркотиком, никаких отпечатков пальцев и так далее, а также в экспертизах не обнаружено, что эти люди употребляли наркотические какие-то вещества, либо психотропные средства и так далее. То есть до 2020 года даже бы не возбудили дело в данном... Точнее, дело бы возбудили по факту обнаружения и перемещения. Но данных бы людей, естественно, бы отпустили. И, скорее всего, под обязательство о явке, а даже не на подписку о невыезде. А теперь же второй случай. В 2024 году, сейчас, когда мы знаем, что идет глобальная война в центре Европы, Россия напала на Украину, и, естественно, режим будет пытаться брать каких-либо заложников, в любом случае, после уже произошедшего первого, можно сказать, масштабного обмена, для захвата новых заложников, просто в данном случае, как мне кажется, не смогли найти достаточных оснований, чтобы этих людей задерживать. Ведь линия защиты выбрана достаточно серьезная, и в настоящий момент мы видим, что Лукашенко никакой роли не играет при таких обменах, и в связи с этим они просто побоялись каким-либо образом задерживать таких людей. Это первый момент. Второй же момент здесь же, то, что вообще по факту обнаружения таких наркотиков их должны были водворить в ИВС, и мы прекрасно понимаем, если бы это были граждане Беларуси, то каким бы образом из них выбивались любые показания. А здесь же мы понимаем, что они просто побоялись что-то делать в данном направлении. Агулам, калі мы кажам вось пра падобныя сітуацыі з вашай практыкі, наколькі цяжка людзям, напрыклад, даказаць, калі іх затрымліваюць, што наркотыкі ім не належаць? На самом деле очень сложно доказать, что наркотики не принадлежали к конкретному лицу, потому что очень часто их находят в каких-то таких местах, например, специальных, спрятанных тайниках или еще где-то там в кармане, или где-то глубоко спрятанных в одежде и так далее. В данном случае это было случайное место, и никаких следов генотипа ничего не обнаружили, поэтому здесь понятна линия защиты. Если был у этих людей адвокат, то я бы сказал, что этот адвокат был достаточно хорошим. Вось у гэтым сюжэце, які паказалі на беларускім тэлебачанні, якія, магчыма, у вас ёсць пытанні непасрэдна да ўсёй гэтай сітуацыі, якую апісвае нам прапаганда беларуская? На данный момент вообще у меня есть, как у бывшего сотрудника подразделения наркоконтроля, хоть я и мало работал с наркотиками, у меня было немного другое направление, я бы сказал так, что уже давным-давно назрела ситуация, когда необходима декриминализация, когда надо убирать вот эти адские страшные сроки за малозначительные какие-то
вот эти вот проступки с этим всем. Да, мы прекрасно понимаем, что есть тяжелые наркотики, которые супер опасны и так далее. Но исходя из мировой практики, мы видим, что марихуана не является таким опасным наркотиком, который мог бы навредить кому-то очень серьезно. Алкоголь намного больше и намного более страшное зло. Чому все ж таки, на ваш погляд, улады ў Беларусі вельмі жорстка караюць тых, якія артыкулы ўжо неаднаразова спрабавалі змягчыць, нічога з гэтага не атрымоўвалася, і людзей сажаюць на вялікія тэрміны нават за захаванне невялікай колькасці наркотычных сродкаў? Да, именно так, и мы прекрасно понимаем, что это позиции всего лишь одного человека в нашей стране, всего лишь одного. Когда проводились закрытые опросы в подразделениях наркоконтроля и противодействия торговли людьми, в котором я работал, более 90% сотрудников были за легализацию легких наркотиков. Это были закрытые анонимные опросы. Поэтому прекрасно понятно, что на самом деле происходит и кто на этом всем зарабатывает деньги, а особенно на акцизах на алкоголь и так далее. На ваш погляд, ці варта ў будучым таксама, напрыклад, змягчыць гэтае заканадаўства нейкім чынам, нават, магчыма, у нейкай ступені легалізаваць нейкія лёгкія наркотыкі? Што думаеце на гэты конт? Я абсолютно согласен с тем, что легкие наркотики необходимо легализовать, потому что каждый человек волен сам выбирать, что ему делать. При этом всем я бы, наоборот, ограничил в очень серьезном виде, не то что ограничил, а поднял бы цены на сигареты, на табачные изделия и на алкоголь, потому что по статистике европейских стран, западных стран мы прекрасно видим, что большее количество преступлений совершается в состоянии алкогольного опьянения. А то же самое легкое наркотическое опьянение, которое достигается путем употребления марихуаны, оно не приносит значительного вреда именно интересам общества. То самое главное, ведь мы хотим защитить общество. А алкоголь – это страшное зло, и мы видим, что он выкашивает целые села, целые семьи уничтожает, и очень большое количество преступлений совершается именно в состоянии алкогольного опьянения. Дзякуй вялікі за гэтую размову, Матвей. Літоўская пара перамагла ў пераносе жонак. Такое спаборніцтва прайшло ў Угоршчыне. У конкурсе, што ладзілі тут 5-й раз, узялі ўдзел 36 параў. Пераможцы Вітаўтас і Нярынга паставілі новы рэкорд. Яны пераадолелі паласу перашкодаў даўжынёю 260 метраў усяго за 54 секунды. Перанос жонак без каментара. На гэтым у нас усе навіны. Дзякую за ўвагу. Глядзіце нас у будні адразу пасля выдання аб'ектыву. Зазірайце ў нашай сацыяльнай сеткі. Добрага вечара.